Сябры, ўсім прывітанне. З вами зноў Михась Дуброўка, і сёння мой апошні працоўны дзень у Аугсбургу. Скончваецца тэрмін маёй візы, і таму я паеду дадому. Ну і вось настаў апошні працоўны дзень на аб'екце ў Аугсбургу. Што я магу сказаць пра гэты аб'ект? Аб'ект нармальны, каманда нармальная, па гадзінам усё добра. Толькі жытло не вельмі, вы бачылі самі ўсё, не вельмі прыемнае такое, хостел той. Вось, а так увогуле ўсё норм. Можна працаваць, калі хто прыедзе сюды, я думаю, ён не пашкадуе. Свой мінулы ролик я здымаў, здаецца, у снежні ці ў студзені, а сёння у нас 15 лютага. Як бачна, шмат чаго змянілася з таго часу. Ужо стаіць дзе-нідзе шкло, ужо кінутыя нашыя латкі. Калі мы тады цягнулі кабелі ў будынтангах, так ужо ўсё зроблена. Пашліфаваная падлога. Стаяць розеткі, выключальнікі будуць. Карацей, яшчэ месяц, напэўна, другі, трэці, і аб'ект будзе зроблены. Сёння мой апошні працоўны дзень. Настрою працаваць няма, таму я больш тут боўтаюся хожу, чым нешта раблю. Я думаю, што мне гэта прабачаць. Тут у нас лесвіца. Як бачыце, гэта другі паверх, але ж у Германіі паверхі лічацца з нулявога. Спачатку нулявы ідзе паверх, потым першы, другі. Калі б мы былі ў Беларусі, гэта быў бы трэці паверх. Мой сённяшні абед. Ось так выглядае наш аб'ект звонку. З'язджаю з Аугсбурга пад званы. Мюнхен сустрэў снегам. Рухаюся ў бок аўтавакзала. Там ужо сажуся на аўтобус і еду ў Варшаву. Вось такі аўтавакзал у Мюнхене. Мне не вельмі падабаецца, даволі вузкавата для аўтобусаў. Мала месца. Туалет каштуе 1 евро, а там такі туалет. 2 гадзіны ночы я ў Варшаве. Мінус 10 на вуліцы. 15 гадзін у аўтобусе. Ногі баляць. Зараз набуду квіток да Менску. Ну і буду чакаць свой аўтобус далей. Набыў квіток на 7 гадзін на аўтобус. Паўгадзіны засталося, пойду ўжо на платформу. Еду дадому. Вось моя платформа моя. Мінск-трансаўскі аўтобус. У Мінску павінен быць у 8 гадзін вечара. Зараз 7 гадзін раніцы у Варшаве. Это 13 гадзін ехаць. 15 гадзін ехаў з Мюнхена у Варшаву. Потым 5 гадзін чакаў на станцыі. І зараз яшчэ 13 гадзін на аўтобусе да Мінску. Реклама. Уже в автобусе. Проехали на межу Тирасполь. 11:37 по польскому. 16:40 по белорусскому. Пройшли таможню белорусскую. Шмат людей не пустили. Сказали чакаць каля пашпартнага контролю. На паўнейшую гадзіну их буду допытваць, і што. Не ведаю. Ну вось я і дома, сябры. 22:30, панядзелак. Выехаў з Аугсбурга учора ў 9 гадзін раніцы. Прыехаў у Мінск у 22:30 у панядзелак. Сёння. Амаль 1,5 суток нават болей у дарозе. Крыху стаміўся. Зараз вызову таксі і паеду дадому адпачываць.
А вам усяго найлепшага, да сустрэч у наступных відэа.